Кніга роду, раздзел 40. Па ўсіх гэтых падзеях здарылася, што чарнік цара егіпецкага і пекар правініліся перад гаспадаром сваім. І фараон, разгневаўшыся на двух еўнухаў, на загадчыка чарнікаў і на загадчыка пекараў, адправіў іх пад варту ў дом начальніка целаахоўнікаў, у вязніцу, дзе ўвязнены быў Язэп. І вось начальнік варты перадаў іх Язэпу, які прыслугоўваў ім. І прыбылі яны пад вартай нейкі час. Аднойчы ноччу яны абодва бачылі сон з адпаведным сэнсам для сябе. І калі да іх раніцай прыйшоў Язэп і ўбачыў іх сумнымі, то спытаўся ў іх: «Чаму сёння сумнейшы твар ваш, чым звычайна?» Яны адказалі: «Бачылі мы сон, і няма каму нам растлумачыць яго». І сказаў ім Язэп: «Ці не ў Бога вытлумачэнне? Скажыце мне, што вы бачылі». Начальнік чарнікаў расказаў свой сон. «Бачыў я перад сабою вінаградны куст, на якім былі 3 галінкі. Ён рос паволі ў пупышкі, а па кветені наспелі ягады. І келіх фараона ў руцэ маёй. Я ўзяў гронкі і выпусціў келіх, які я трымаў, і падаў келіх фараону». Язэп сказаў: «Такое тлумачэнне сну. 3 галінкі – гэта яшчэ 3 дні, па якіх фараон падыме галаву табе і верне цябе на ранейшае месца. Падаваць будзеш яму келіх паводле свайго абавязку, як гэта звычайна раней рабіў. Толькі памятай пра мяне, калі табе будзе добра. Ды зрабі мне ласку і падкажы фараону, каб выпусціў ён мяне з гэтай вязніцы. Бо я ўкрадзены з зямлі гебраяў, і тут нявінна ўкінуты ў яму». А загадчык пекараў, бачачы, што ён разгадаў сон на добрае, сказаў: «І я бачыў сон, што трымаў я на галаве 3 кашы мукі, і што ў адным кашы, які быў вышэйшы, розная ежа фараона, якая вырабляецца ўмельствам пекара, і птушкі клявалі яе». Язэп адказаў: «Вось такое тлумачэнне сну. 3 кошыкі значыць яшчэ 3 дні. Па іх здыме табе фараон галаву і павесіць цябе на шыбельніцы, і птушкі будуць дзе абпусціць цела тваё». Праз 3 дні пасля гэтага быў дзень нараджэння фараона, і ён справіў для сваіх паслугачоў вялікі баль. І тады ў прысутнасці паслугачоў сваіх прыпомніў галоўнага чарніка і загадчыка пекараў. І галоўнага чарніка вярнуў на сваё месца, каб падаваў яму чару. А другога павесіў на шыбельніцы, як растлумачыў ім Язэп. Аднак загадчык чарнікаў не прыпомніў Язэпа і забыўся пра вытлумачальніка свайго.